ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, дорогие сябры, починаем святкувати Адвент. Я не випадково сказав святкувати Адвент, тому що Адвент має значно інший характер, чим пост. Тому що він нас якби тренує, рихтує нашу душу до ще більшої надії, до ще більшого такого сумування по Богу. І нехай це чекання, сумування буде таким світлим, наповненим якоюсь надією. Особливо сьогодні у цьому історичному контексті, у якому ми з вами опинулися, пандемія, громадсько-політичний кризис, нам потрібно вельми шмат надії і світла. І вельми шмат такого сподівання менавіта на Бога, на Божу моць. Тому, як говориться часто, підійміть голови ваші, усміхніться до Бога і чекаємо Його допомоги, Його підтримки. Вона обов'язково стане для нас бачна. Вона вже є, просто ми не завжди бачимо її. Тому заохочую на початку цього Адвенту підійти до Його з вялізною надією. Я просто два слова на початку їм ще скажу, бо сьогодні лист біскупа буде. Що поглядите, що у кожній справі, яку ми робимо, у кожної любові, яку ми переживаємо, час від часу вона приходить у таку рутину, і треба час від часу її відновляти. Ті, хто живуть у суженстві, ведають добре про це, що кохання, воно з тягом часу, як сребро, трохи блекне, його треба очистити знову. І відновити у собі ті обіцяння і той заповіт, який був заключений колись, щоб наново покохати, щоб наново бути відданим близькому чоловіку. І нечто подобне відбувається так само у наших відносинах з Богом. Наша віра, наші молитви, наша відданість, прив'язаність до Бога, і вона все підлягає такому затемненню з тягом часу. І ось Великий пост, потім Адвент – такі два періоди, коли ми нашу любов до Бога відновляємо якимось чином. І тому запрошую вас з великим ентузіазмом виходити у цей Адвент. Нехай він буде інший, ніж у минулому році. І він вже видать, що буде інший, ніж у минулому році. І вельми добре. Святую мшу охвяруємо за усю нашу парафію, за усіх парафіянів. Перепросим Бога за наши грехи и занедбання, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, заусюди Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, просим Тебе, дай верным Твоим такую охвоту,
каб добрымі справамі падрыхтаваліся да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць, а ў судны дзень далучаныя да Яго выбраных маглі дасягнуць валадарства нябеснага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Czytanie kniги пророка Исаии. Ты, Пане, Отец наш, Откупитель наш, такое спрадвеку імя Твое. Чаму, Пане, дазваляеш збочваць са шляхоў Тваіх і робіш сэрцы нашыя цвёрдымі, каб мы не баяліся Цябе? Вярніся дзеля слугаў Тваіх, дзеля пакалення ў спадчыны Тваёй. О, калі б Ты разарваў нябёсы і сышоў, расталі б перад Табою горы. Ты сышоў, і перад абліччам Тваім растапіліся горы. Бо адвеку не чулі, ані слухалі вухам, ані бачылі вокам, каб іншы Бог, апроч Цябе, зрабіў бы столькі таму, хто спадзяецца на Яго. Ты сустракаеш тых, хто радуецца і чыніць справядліва, хто памятае пра Цябе на шляхах Тваіх. І вось Ты загневаўся, бо здаўна мы зграшылі і ўзбунтаваліся. Усе мы сталіся як нячыстыя, і як адзенне забруджаная уся наша справядлівасць. Завялі мы як лісця, а правіны нашыя як вецер нясуць нас. І няма нікога, хто заклікаў бы імя Тваё, хто устаў бы, каб моцна трымацца за Цябе. Бо Ты закрыў перад намі аблічча сваё і пакінуў нас гінуць ад правінаў нашых. Але, Пане, Ты Айцец наш, мы гліна, а Ты наш ганчар, і ўсе мы справа рукі Тваёй. Гэта Слова Божае. Божа, обнови нас и дай нам збавление. Божа, обнови нас и дай нам збавление. Пастир Израиля, послухай, який сядеш на херубимах, з'явися, а буди свою могутность, и приди нам на поратунок. Божа, обнови нас и дай нам збавление. Вярніся, Божа, могутяў, погляди з нябёсаў і пабач, і наведай гэты вінаграднік. Захавай тое, што пасадзіла Твая правіца, парастак, які Ты умацаваў для сябе. Божа, обнови нас и дай нам збавление. Няхай будзе рука Твоя над мужем правицы Твоей, над сыном чалавечым, якога Ты умацаваў для сябе. И не отступимся мы от Тебе, оживи нас, и мы будем закликать имя Твое. Божа, обнови нас и дай
Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, ласка вам и спокой от Бога нашего и Пана Иисуса Христа. Завсёды дякую Богу моему за вас, деля ласки Божей, даденной вам у Христе Иисусе. Бо у им вы узбагатилися усім, усіляким словом и усіляким веданием. Христовое сведчення так умацавалася у вас, что вы не маете нястачи ни у яким дары, чакаючи объявления Пана нашего Иисуса Христа. Ён и будзе умацоўваць вас аж до конца, каб вы были безвинны у день Пана нашего Иисуса Христа. Верно есть Бог, які покликал вас до едности с Ягоным Сыном, Иисусом Христом, Паном нашим. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Глядзіце, чувайце, бо не ведаеце, калі настане час той. Падобна гэта да чалавека, які, вырушаючы ў далёкую дарогу, пакінуў дом свой, даў слугам сваім уладу і кожнаму сваю працу, і загадаў брамніку чуваць. Дык чувайце ж і вы, бо не ведаеце, калі прыйдзе гаспадар дому, увечары ці апоўначы, ці пры спеве пеўняў ці раніцай, каб не застаў вас спячымі, калі вернецца неспадзявана. А што вам кажу, кажу ўсім: чувайце». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрушевич. Адвент – час чакання Христа. Пастырское послание на Адвент 2020 года. Глыбока паважаныя святары, кансакраваныя асобы, браты і сёстры. Сёння каталіцкі касцёл распачынае Адвент і з ім новы літургічны год. Адвент – гэта час чакання Езуса з мэтай дазволіць яму адрадзіцца ў нашых сэрцах. Это час іх ачышчэння, якое адбываецца праз пакаянне і аднаўленне нашага духоўнага жыцця, а таксама праз разважанне аб прыйсці Езуса. Акрамя першага прыйсця 2000 гадоў таму ў целе, Езус прыходзіць да нас у сакраментах, асабліва ў Эўхарыстыі, у Божым Слове, у дабрачыннасці і іншай дзейнасці Касцёла. Прыйдзе Ён у момант нашай смерці і таксама падчас другога свайго прыйсця ў хвале ў канцы свету, каб яго судзіць. Усё наша жыццё – гэта адвент, падчас якога мы не маем права згубіць галоўны арыенцір, якім ёсць Божы закон.
А для гэтага неабходна пастаянна чуваць, падобна таму, як пастаянна павінен чуваць вадзіцель аўтамабіля, каб бяспечна дасягнуць мэты падарожжа. Крыху больш за 100 гадоў таму «Тытанік» лічыўся самым вялікім і самым бяспечным акіянскім лайнерам. Пра велізарны карабель казалі, што яго не зможа патапіць нават сам Бог. Лайнер лічыўся непатапляльным. Аднак у ноч з 14 на 15 красавіка 1912 года неймавернае стала рэальным. Прыблізна апоўначы велічны карабель, які здзяйсняў свой першы рэйс з Англіі ў Амерыку, сутыкнуўся з айсбергам і праз 2,5 гадзіны затануў, несучы за сабой на дно Атлантычнага акіяну 1513 чалавек. Не трэба было ўмяшальніцтва Бога, дастаткова было айсберга. Аднак перад тым, як «Тытанік» затануў, сігналы трывогі паступалі на карабель. Яны перасцерагалі, што лайнер накіроўваецца ў небяспечнае лядовае поле, але іх праігнаравалі. Нават калі карабель, які праплываў непадалёк, пасылаў сігналы трывогі, капітан «Тытаніка» казаў не перашкаджаць яму, бо ён размаўляў з портам у Нью-Йорку і дамаўляўся аб урачыстай сустрэчы карабля і вячэры. Чаму так шмат людзей загінула ў тую ноч? Найперш таму, што каманда «Тытаніка», якая была самадастатковай, давярала выключна дасягненням тэхналогій і была занятая справамі урачыстага прыняцця ў Нью-Йорк, праігнаравала бяспеку і сігналы трывогі, што асабліва ў адкрытым акіяне абсалютна недапушчальна. Таксама прадугледжаная колькасць выратавальных чаўноў, шлюпак, на суперсучасным тады лайнеры была меншай за колькасць пасажыраў і каманды. А ўсё магло б быць зусім інакш. Свядомае ігнараванне небяспекі стала прычынай жудаснай трагедыі. У гэтым годзе свет перажывае трагедыю пандэміі каранавірусу. Але чаму яна здарылася? Калі б адразу на месцы з'яўлення гэтай заразы адэкватна адрэагавалі, то было б значна лягчэй прадухіліць гэтую сусветную трагедыю. Аднак гэтага не адбылося, і чалавецтва атрымала пандэмію з усімі яе трагічнымі наступствамі. Беларусь перажывае нябачны дагэтуль грамадска-палітычны крызіс, які вельмі моцна нам пагражае. Мы задаём сабе пытанне, а чаму ён здарыўся? Сярод шматлікіх адказаў не павінен адсутнічаць галоўны, а менавіта недахоп любові да Бога і бліжняга. Наколькі ж іншым былі б наша жыццё і наша краіна, калі б мы памяталі аб гэтым законе і жылі згодна з ім. Трагедыя «Тытаніка», пандэмія каранавірусу і сучасны беларускі крызіс, як шмат іншых, паказваюць, што гісторыя паўтараецца. Нашыя першыя бацькі, Адам і Ева, таксама не паслухалі Божай перасцярогі і Божай перасцярогі не есці плоду з забароненага дрэва. Яны праігнаравалі Божы наказ, і сталася трагедыя, вядомая як першародны грэх. Чалавецтва нічаму не навучылася з памылкі Адама і Евы і працягвае яе паўтараць. У нашым жыцці мы нярэдка ігнаруем Божы закон і не клапоцімся аб выратавальнай шлюбцы. Як у штодзённым жыцці мы прызвычаіліся да славутага «авось», падобным чынам паступаем часта і ў духоўным жыцці. Мы ўпэўненыя, што карабель нашага жыцця непатапляльны, што яно добра запланавана і нічога страшнага і нечаканага ў ім не здарыцца. Разам з тым нам трэба чытаць знакі часу і звяртаць увагу на трывожныя сігналы. Аднак калі мы клапоцімся толькі пра звычайныя справы нашага жыцця, то трапляем у небяспеку так і не спасцігнуць яго сутнасць жыцця, пакуль не будзе ўжо позна. Таму адвент заклікае нас да чування, каб мы былі гатовымі своечасова зрабіць адпаведныя крокі з мэтай прадухіліць бяду. А як ёсць на самой справе?
Столькі адвентаў мы ўжо перажылі ў нашым жыцці, перажывем і гэты, думае, напэўна, не адзін з нас. Аднак мэтай адвенту не з'яўляецца проста перажыць яго. Адвент заклікае да падрыхтоўкі дарогі збаўцу, які прыходзіць. Таму яго неабходна перажываць у духу чування, каб адкрыць перад ім дзверы ў сваё жыццё. Ці мы выкарыстоўваем гэты шанец убачыць прысутнасць Пана ў нашай штодзённасці? Бог адорвае нас рознымі ласкамі. Ці мы гатовыя іх прыняць? Узгадаем евангельскі аповед пра ўваход Езуса ў Єрузалем. Тады Езус плакаў, бо жыхары Єрузалема не распазналі часу яго прыйсця. Яны размінуліся з Божай ласкай, і ў гэтым крыецца трагедыя выбранага народа. На пачатку адвенту мы павінны зрабіць адпаведную пастанову, каб не размінуцца з Езусам. Разважаючы над словамі святога Яна Хрысціцеля, мы павінны спытацца саміх сябе. Ці мы робім простымі дарогі, па якіх Езус прыходзіць да нас? Ці гатовыя прыняць яго збаўчую ласку? Бог наведвае нас тады, калі мы яму давяраем гэта зрабіць, дазваляем гэта зрабіць. І калі мы раней, можа, забываліся пра гэта, то адвент з'яўляецца добрай нагодай распачаць нанава. Як мы можам гэта зрабіць? Найперш неабходна больш часу прысвяціць малітве, якая дапаможа знайсці адказы на пытанні, што нас хвалююць. Звычайна мы з радасцю праводзім час з любімым чалавекам. Падобнай логікай мы павінны кіравацца і ў нашых адносінах з Богам. Памятаючы аб зямных справах, неабходна знайсці час, каб засяродзіцца і на духоўных. Якім чынам? Трэба выкарыстаць магчымасці, якія прапануе ў гэты перыяд касцёл, гэта рэкалекцыі, час духоўнага засяроджання, лепшага спазнання самога сябе і духоўнага аднаўлення. Далей, спецыяльныя адвентавыя набажэнствы і практыкі, такія як традыцыйныя рараты, учынкі міласэрнасці, чуванне моладзі і да гэтых падобнае. Вельмі добра доўгія зімовыя вечары прысвяціць чытанню святога Пісання ці іншых рэлігійных кніг і часопісаў, дзе можна знайсці шмат адвентавых матэрыялаў. Калі адвент становіцца толькі часам шопінгу і набыцця далёка не заўсёды карысных і патрэбных рэчаў, то гэта нішто іншае, як страта сутнасці гэтага святога часу. Існуе толькі адзін сапраўдны падарунак на Божае нараджэнне, і ім з'яўляецца сам Езус. Езус – гэта тая ласка, якую наш нябесны Айцец хоча нам даць у адвенце. Бог заўсёды імкнецца адарыць нас сваімі дарамі, але толькі ад нас залежыць прыняць і разгарнуць гэты падарунак, ці не. Таму адвент – гэта час аднаўлення і паглыблення нашых адносін з Богам. Гэта час цярплівага і вернага чакання Бога. Мы павінны яго перажываць найперш сэрцам. Гэта таксама добрая нагода адмовіцца ад ідэалогіі спажывальніцтва, якая завалодала светам, і засяродзіцца на духоўных справах. Зрабіць простаю дарогу прыходзячаму Пану, каб атрымаць ласку, якую Бог жадае даць нам у гэты час. Каб атрымаць яе, неабходна паставіць Бога на першае месца ў нашым жыцці. Калі Бог не на першым месцы, то мы размінаемся з ласкай, якую Ён нам прапануе. На вялікі жаль, мы часта напаўняем гэты святы час далёкімі ад адвентавага духу справамі. Шукаем не Божай ласкі, а прыемнасцяў, якія хутка і часам вельмі трагічна заканчваюцца і ніколі поўнасцю не задавальняюць чалавека. Толькі Бог можа нас задаволіць. Нагадвае нам аб гэтым кніга псальмаў. Толькі ў Богу спачне душа мая, бо ад Яго збаўленне маё. Сапраўды, Ён прыстанішча маё і збаўленне маё, абарона мая, не пахіснуся больш.
Тугу па шчасці не зможа задаволіць ніякі іншы падарунак, які мы знойдзем пад ялінкай на Божае нараджэнне, акрамя Хрыста, якога мы сустракаем у Еўхарыстыі і іншых сакраментах. Прыняцце Божай ласкі, якую Пан ахвяруе нам у Адвенце, як і малітва і размяшчэнне Бога на першым месцы ў нашым жыцці, дапамагае нам адказаць на пытанне, ці адпавядае нашае жыццё вучэнню Езуса, да свята нараджэння якога мы рыхтуемся. Ці Езус з'яўляецца нашым жыццёвым правадыром? Ці Ён фармуе нашае жыццё? Каб атрымаць ласку, якую Бог ахвяруе нам у Адвенце, неабходна лепш пазнаць свой духоўны стан і прыступіць да сакраменту пакаяння. Толькі тады нашыя сэрцы стануць бэтлеемскімі яшлямі 21 стагоддзя, у якіх народзіцца Езус. На пачатку Новага года мы робім планы на новы час нашага жыцця. Сёння пачынаецца новы літургічны год, таму нам неабходна зрабіць свае духоўныя планы і пастановы жыць паводле вучэння Езуса, нараджэння якога мы збіраемся святкаваць. Езус з'яўляецца святлом свету, і Адвент – гэта час выйсця з грахоўнай цемры, каб жыць у святле Евангелля Хрыста. У мітусні сучаснага свету, а таксама калі ўсё больш праяўляецца матэрыяльная частка перажывання Адвенту і падрыхтоўкі да святаў Божага нараджэння, неабходна ўчыніць усё магчымае, каб не размінуцца са збаўцам, які прыходзіць. Толькі тады наш жыццёвы карабель не падзеліць лёсу Тытаніка, і кіраваны народжаным у нашых сэрцах Хрыстом будзе упэўнена плысці ў порт вечнага шчасця. Давяраючы ўсіх вас апецы Марыі, маці адвентавага чування, на гэты шлях чакання Хрыста ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Арцыбіскуп Тадэвуш Кантрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, Мінск, Сакулка, 22 лістапада 2020 года, урачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, валадара сусвету. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зайшоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны, святы, каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю уваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Чакаючы прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста, узнясём да Бога нашыя супольныя просьбы.
Молімся за святы касцёл, каб абвяшчаючы свету добрую навіну, дапамагаў людзям сустрэцца з Христом, Цябе просім. Молімся за святога айца Францішка, каб Христус, прыйсця якога мы чакаем, напаўняў яго сваім супакоем, Цябе просім. Молімся за наш беларускі народ, каб ён клапаціўся аб захаванні веры і нястомна паглыбляў яе, Цябе просім. Молімся за моладзь нашай краіны, каб яна добра падрыхтавалася да выканання сваіх будучых заданняў у грамадстве, Цябе просім. Молімся за нашых памерлых бацькоў, родных, дабрачынцаў, каб яны атрымалі супакой і вечнае жыццё збаўленых, Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб перыяд адвенту паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Христом, Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя дні былі напоўнены супакоем. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Пане наш Божа, прыймі, просім, гэтыя дары, якія мы, дзякуючы Тваёй шчодрасці, атрымалі, і якія з сыноўняй адданасцю Табе ахвяруе. Учыні, каб гэтая ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Усносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку.
Пане святый Ойча, усемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашего. Ён при першим своим присти с покорою принявши тело, выконал Твой спрадвечный наказ и нам открыл шлях до вечного збавления. Ён изнов прийде у зянні своей славы, каб дать нам обяцаныя дары, яких мы у чуванні з надеяй чакаем. Тому з анёлами, арханёлами и з усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престолования. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце.
Удоскональ яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадевушам, біскупам Юрыем, біскупам Александрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойча Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Amen. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя Своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от греху и закованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який мириш на собі гріхи світу, змилуйся над нами.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Боже наш Ойча, няхай пленным буде наш удел у гэтай таямніцы, праз якую Ты вядзеш нас, зямных пілігрымаў, по дарозе до неба, и вучыш усім сэрцам любіць вечныя даброты, праз Христа Пана нашага. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць нашага касцёла і кляштара. Асабліва хочацца падзякаваць сёння супольнасці легіёну Марыі, якія на працягу ўсяго лістапада ахвярна і вельмі рупліва маліліся на ружанцы за памерлых. Няхай Бог вам адудзячыць за гэта. І наогул вялі гэтую малітву і вельмі прыгожа ўзяліся за гэтую справу. На працягу адвенту ад аўторка да суботы у 6:15 будзем спяваць, менавіта ад аўторка до суботы, у панядзелак не. У 6:15 будзем спяваць гадзінкі аб беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, а пасля гадзінак у 6:45 удзельнічаць у святой імшы, якая называецца рараты. Вельмі заахвочваю таксама прыйсці на гэтую ранішнюю імшу, прыходзіць на працягу адвенту, ці прынамсі пару разоў у тыдзень яшчэ. Таму што гэта таксама адзін з такіх момантаў самамабілізацыі такой вось духоўнай, што раніцай трэба раней, чым звычайна можа ўстаць, перад працай яшчэ прыйсці на імшу на рараты, каб сапраўды вось паказаць Богу і самому сабе, што я гатовы, я чакаю прыходу Господа, што я сплю, можа, нават менш, чым звычайна, каб сустрэць Господа. 30 лістапада свае імяніны будуць адзначаць нашыя браты Андрэй Шастакоў і Андрэй Букштан. Памаліцца за іх можна будзе сёння падчас вячэрняй святой імшы, а пасля гэтай жа імшы можна будзе іх павіншаваць. Заклікаем на малітву за Беларусь пасля святой імшы у буднія дні. Это значыць так, у панядзелак пасля вячэрняй імшы крыжовы шлях, у аўторак пасля імшы таксама малітвы перапрашэння за зло і грахі, якія ўчыніў беларускі народ. Чаму гэта важна? Таму што, канешне, беларускі народ вельмі прыгожы, вельмі велічны і годны, але былі ў нас таксама і грахі свае, за якія трэба пакаяцца, перш чым пачынаць новую старонку ў гісторыі. Не можна проста перагарнуць старонку, як кажа адзін дзеяч. Трэба адразу пакаяцца за тое, што было дрэнным. У сераду будзе адбывацца адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. Таксама пасля вячэрняй святой імшы у інтэнцыі Беларусі. Да ўвагі ўдзельнікаў катэхезы для дарослых у нашай парафіі усе сустрэчы адбываюцца згодна з раскладам у класе. У аўторак у 19:15 біблійныя сустрэчы, а 19 гадзіне катэхезы для дарослых. Падрыхтоўка да сакраменту хросту для бацькоў і хростных адбываецца перыядычна на працягу, рэгулярна на працягу месяца, кожны чацвер о 19 гадзіне. Перад пачаткам курсу неабходна размова з пробашчам. Калі ласка, прыходзьце таксама на гэтыя сустрэчы ў масках. Зрэшты, у касцёл таксама абавязкова у масках. На гэтым тыдні адзначаем 30 лістапада ў панядзелак свята святога Андрэя Апостала, 3 снежня ў чацвер успамін святога Францішка Ксаверыя Святара. Дарагія браты і сёстры, мы павінны, на жаль, памяняць крышку расклад святой імшы, пачынаючы з Новага года. Это незначная змена, але проста ў нас да гэтай пары было ў буднія дні звычайна 3 імшы па будніх днях. І на гэтую імшу прыходзіць па 5-7 чалавек. І 3 імшы адправіць для 5 ці 7 чалавек это не надта добра. І наогул замнога, як на будні дзень 3 імшы. Да такой высновы мы прыйшлі. І паўстала пытанне, што трэба зменшыць колькасць імшаў да 2. Адна раніцай, другая вечарам.
Ну і было пытанне, ці пакінуць у 6:45 імшу, ці пакінуць у 8. Калі ў 6:45 пакінуць, то тады пенсіянеры наракаюць, што гавораць, нам рана, цёмна, цяжка прыходзіць на 6:45. Калі пакінуць у 8, таксама ёсць у многіх цяжкасці, гавораць, што перад работай не можам прыйсці, мы маладзейшыя, хацелі б таксама прыходзіць на імшу. Ну і, на жаль, складана знайсці так, каб было адным і другім добра. І ўсё ж такі мы вырашылі пакінуць на 8 гадзін эту імшу, і з новага году ранішняя імша будзе толькі о 8 гадзіне, ну і вечарам, канешне ж, па-ранейшаму о 18. Ну і, безумоўна, у адвент застаецца 3 імшы, усё роўна, 6:45, таму што рараты, акрамя панядзелка. Думаю, таксама расклад хутка на дзвярах, там мы таксама падрыхтуем, і з новага года ён уваходзіць у сілу. У нашай парафіі існуе пэўны парадак штодзённага прыбірання касцёла па пятніцах. На працягу месяца дзяжурыць нейкая з меншых супольнасцю. Так было да гэтай пары заўсёды, што ёсць графік, і на месяц бярэ адказнасць за ўборку касцёла у нейкая маленькая супольнасць. Там першая наукатахумінальная, другая і так далей. Там легіён Марыі, францішканскі ордэн. Аднедаўна у нас зменшылася колькасць наукатахумінальных супольнасцяў. Іх было 3, цяпер іх стала 2, таму што злучылі 2 меншыя ў адну. І паявіўся пустая ячэйка ў гэтым графіку. І цяпер нам, дарагія, трэба стварыць зборную каманду з усёй парафіі, якая не прыналежыць да якойсьці канкрэтнай супольнасці, якая гэтую вось ячэйку зойме, каб касцёл таксама быў прыбіраўся. Вельмі прашу вас, дарагія, тыя, хто хоча і можа, а яшчэ можа таксама тыя, хто можа і не хоча, але можа, усё ж такі прыйсці і запісацца у закрысты ёсць спісак, пакінуць свае кантакты, і потым, калі падыдзе чарга у пятніцу, гэта раз у тыдзень вечарком у 19 гадзін у пятніцу прыйсці, прапыласосіць дываны гэтыя, папраціраць пыл, і такая там работа. Але ўсё роўна трэба, каб гэта было зроблена. Вось. Вельмі прашу вас, каб прыйсці і запісацца пасля імшы ў закрысты. Запрашаем у нашу касцёльную краму, дзе можна набыць каталіцкую літаратуру. Варта таксама звярнуць увагу на вельмі прыгожыя сувеніры ручной работы. Тут, дарэчы, як прыклад, вось такія, напрыклад, ёсць адна з парафіянак, робіць такія вось вяночкі, вон такія. Калі камусьці гэта цікава, можаце заглянуць у краму. Таксама ёсць біблійная агенда з біблійнымі тэкстамі на 2021 год, такі каляндар, штодзённік. Па-беларуску, канешне ж, безумоўна. Прапануем прамую трансляцыю, яшчэ таксама наконт з наступнага тыдня таксама ўжо будуць аплаткі, можна будзе прыходзіць браць. І таксама ёсць ужо зараз свечкі Карытас на вігілійны стол. Прапануем трансляцыю нядзельнай святой імшы заўсёды о 10 гадзіне, гэта імша таксама транслюецца. І прапануем трансляцыю на нашым YouTube-канале парафіі святога Казіміра ў Маладзечні. Усе аб'явы і іншую карысную інфармацыю можна прачытаць на нашым сайце pio.by. Яшчэ каротенькі зварот каталіцкіх біскупаў у Беларусі. Наша бацькаўшчына Беларусь ужо 4-й месяц знаходзіцца ў нябачным дагэтуль грамадска-палітычным крызісе, які, на жаль, паглыбляецца. Насілле не спыняецца, надалей праліваецца кроў, грамадства падзелена. Гэта не прадвяшчае нам шчаслівай будучыні, бо, як казаў Хрыстус, дом падзелены сам у сабе не выстаіць. Цяжка паверыць, што такое адбываецца ў нашай міралюбнай краіне, вядомай сваёй талерантнасцю і згодай паміж людзьмі розных веравызнанняў і нацыянальнасцяў. Каталіцкі касцёл, кіруючыся Евангеллем і пабудаваным на ім сацыяльным вучэннем, выказваецца супраць насілля, беззаконня, несправядлівасці і няпраўды і асуджае іх.
Касцёл заклікае да мірнага вырашэння ўзніклых праблем шляхам дыялогу ў духу любові да Бога і бліжняга з захаваннем Божых і чалавечых законаў. Мы, каталіцкія біскупы Беларусі, далучаемся да звароту папы Францішка, скіраванага ім пасля малітвы Анёл Панскі 13 верасня 2020 года да дзяржаўных уладаў. У ім пантыфік заклікаў прыслухацца да голасу суграмадзянаў і пайсці насустрач іх законным імкненням, забяспечваючы поўную павагу да правоў чалавека і грамадзянскай свабоды. Пры гэтым мы хочам падкрэсліць, што галоўная мэта Касцёла – абвяшчаць Евангелле дзеля пабудовы Божага валадарства, якое не кіруецца прынцыпамі гэтага свету і не прэтэндуе на зямную ўладу. Таму Касцёл не выконвае дзяржаўных функцый і не можа нікім выкарыстоўвацца ў палітычных мэтах. У гэты лёсавызначальны час гісторыі нашай бацькаўшчыны, як навучаў святы апостал Павел, мы павінны несці цяжар адзін аднаго, аказваць узаемную падтрымку і салідарнасць дзеля будавання згуртаванай, а не падзеленай Беларусі. Звяртаемся да каталікоў і ўсіх людзей добрай волі з заклікам працягваць узносіць свае малітвы ў інтэнцыі хуткага і мірнага вырашэння крызісу, бо благаслаўлёныя міратворцы і тыя, хто імкнецца да справядлівасці, кажа Христус. Няхай дабро пераможа зло. Мір і дабро табе, наша бацькаўшчына Беларусь. Каталіцкія біскупы Беларусі, Мінск, 25 лістапада 2020 года. Дорогие, няхай святло Христа, который приходит у наши семьи, у нашу краину, наполняя надеей, рассеивая усялякие змроки, и не падайте духом ни в якім выпадку. Нават калі глядзіце навіны, яны засмучаюць, помніце, што Христос мацнейшы за ўсё гэта. Што якія б змрокі, як бы зло не панавала, як бы людзей не білі, не кідалі ў турмы, усё роўна Божая справа, Бог пераможа. Это правда, што можа нам давядзецца заплаціць дарагую цану за свабодную, хрысціянскую, сапраўды чалавечную Беларусь. Але нам трэба пакінуць Беларусь менавіта такой для нашай будучага пакалення. І дзеля гэтага варта часамі цярпець, маліцца, варта часамі змагацца так, як ты ўмееш, такімі спосабамі, як ты ўмееш. Каб сапраўды мы аддалі гэты не БССР чарговы нашым дзецям і ўнукам, аддалі Беларусь годную, сапраўды прыгожую, якая ведае сваю гісторыю, свае карані, якая ганарыцца гэтай гісторыяй і не прыкідваецца, што наша гісторыя толькі 100 гадоў, нашмат большая. Каб мы сапраўды адчувалі сябе годна і не сароміліся таго, што мы беларусы і хрысціяне. Прыміце Божае благаславенне. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, супраць спакусаў і пастак злога духа, будь нам абаронаю. Князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амінь.